Усім салют! Віншую всіх з самой цудоўнай раніцай. А адкуль ты ведаеш, што раніца самая цудоўная? Я не тое, што ведаю, я ўпэўнена. У тих, хто починає раніцу разом з добраранком, заўсёды цудоўны настрой. Толькі я прапаную зрабіць невялікі шурум-бурум гэтай раніцы. А гэта як? А вось і прыдумаем як. А давайте будем робить усё наадварот. Усё-усё. Усё-усё, паспрабуем. А вы з намі, сябры? Наладзім вялікі шурум-бурум. Давайте зараз выйдзем з пакоя, а потым зойдзем задам наперад. І вы зрабіце тое ж самае. Пачалі! А я пагляджу, як у вас атрымаецца. Прывітанне. Не так трэба гаварыць. А як? Трэба прыдумаць якое-небудзь незвычайнае вітанне. Дабраран? Ці дабратрам. Ці добрабум. А вам якое прывітанне падабаецца? А калі жадаеце, прыдумайце сваё і павітайцеся ім з намі. У вас вельмі цудоўныя прывітанні атрымаліся. Цяпер можна пераходзіць да вясёлай зарадкі. Толькі калі мы ўсё робім наадварот, нам трэба не зарадку, а наадварот зачынальныя практыкаванні рабіць. Скажу яшчэ, што мы зараз будзем пазяхаць. А вы ведаеце, што пазяханні цудоўна прычэпліваюцца. Гэта як? Вельмі проста. Толькі адзін у пакой пазяхнуў, адразу той ж зрабіў і другі, і трэці. Быццам пазяхальны ланцужок. А я дакладна ведаю, што існуе другі ланцужок. Гэта які? Усмешкавы. Ой, я пра такі ніколі не чула. Калі адзін у пакоі усміхнуўся, адразу усміхнецца і другі. А пасля усмешка пераляціць да трэцяга. А калі мы усміхнемся усім гледачам добраранка, і яны усміхнуцца нам у адказ, атрымаецца, што ўся краіна усміхаецца. Таму мы усміхаемся вам. А вы, сябры, калі ласка, падарыце нам свае усмешкі ў адказ. А зараз давайте паглядзім які-небудзь усмешкавы мультфільм. Ацнос канар. Што? Які каркар? Вы забыліся, што мы дамовіліся ўсё рабіць наадварот. І таму ты вырашыла нас зусім заплытаць. Чаму? Адгадайце, што я вам гавару. Ацнос канар. Так, пачакайце. Ацнос. Ды гэта сонца і ранак. Правільна я здагадаўся? Ой, проста прачытаў гэтыя словы наадварот. Так. Малайчына. І нашы гледачы здагадаліся, што я прыдумала. Цяпер наша чарга з Касі ўсіх здзіўляць. Я гатовая. Адкажыце мне, калі ласка, ці ёсць такія птушкі, якія робяць усё наадварот? Гэта ты пра што, Кася? Усе птушкі адпраўляюцца ў вырай на поўдзень, а некаторыя ляцяць у другі бок. Хто з вас ведае, якія птушкі ляцяць у вырай на поўнач? А можа спытаемся пра гэта ў нашых гледачоў? Правільна, сярод іх ёсць добрыя знаўцы прыроды. Пашукайце адказ у энцыклапедыях і напішыце нам, якія птушкі адпраўляюцца ў вырай на поўнач. Адрас, куды адпраўляць свае лісты, памятаеце? Мы нагадаем. 220-114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9, праграма «Добраранак». Самыя хуткія з вас могуць скарыстацца электроннай поштай добраранак.tv@gmail.com. З нецярплівасцю будзем чакаць вашых лістоў і адказаў. А цяпер давайте успомнім яшчэ аднаго прадстаўніка жывёльнага свету, які ідзе задам наперад. Яго усе добра ведаюць. Пра яго нават вядомая байка напісана. Пачакайце. У той байцы яшчэ і лебедзь была, і шчупак. А яшчэ адзін герой – гэта рак. Ён заўсёды адыходзіцца. Ці ідзе задам наперад. А яшчэ ёсць вельмі магутныя дрэвы баабабы. Калі паглядзіш на іх, здаецца, што яны растуць дагары нагамі. Цвітуць гэтыя расліны ноччу, а калі надыходзіць раніца, яны ападаюць. Значыць, калі хочаш пабачыць кветкі баабаба, прыйдзецца не спаць усю ноч. Ды яшчэ ў Афрыку адправіцца. Не, дзецям не спаць нельга. Правільна, у сне мы сіл набіраемся і расцём. Наколькі вы падраслі, можаце праверыць зараз жа. І яшчэ давайце мультфільм паглядзім.
Я подросла вось на столечке. А я трошки больше. Кася, ты подросла на полову сантиметра. А я заўсёды кладуся своечасова спаць. Таму паспеў яшчэ больш за Касю падрасці. Молодцы. Лічу, што і ўсе нашы гледачы сталі трошки вышэйшымі і мацнейшымі. І яшчэ больш разумнейшымі. Потому что с самого ранку мы делимся корыстной информацией. І сёння у нас раніца наадварот. Мы робім невялікі шурум-бурум і дагары нагамі. І для самых маленькіх гледачоў у нас будзе заданне. Сябры, полічыце, калі ласка, ад 10 до 1. Для тых, хто яшчэ трошки блытаецца ў лічбах, мы дадзім невялікую падказку. Мы таксама будзем паўтараць лічбы. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. З гэтым заданнем усе цудоўна справіліся. Нашы гледачы добра разбіраюцца ў матэматыцы. А цяпер давайте трошки ускладнім заданне. Попросім палічыць на якой-небудзь замежнай мове. Давайте палічым на любой замежнай мове ад 5 до 1. Лесік, ты на якой замежнай мове умееш лічыць? Паспрабую на англійскай. Сябры, лічыце разам з Лесікам. 5, 4, 3, 2, 1. Цудоўна атрымалася. А давайте зараз павучымся лічыць, напрыклад, на французскай мове. Давайте разом со мной. 5, 4, 3, 2, 1. Як здорова! Мне здаецца, што ўсе нашы гледачы заслугоўваюць самай вышэйшай адзнакі. Замест дзесятачкі ў дзённіку мы пакажам цудоўны мультфільм. Давайте глядзець. Ну як вам наша сённяшняя раніца? Мы трошки ўсё робім наадварот, але ад гэтага нам яшчэ весялей. А цяпер давайте зробім некалькі падскокаў з пераваротамі. Ой, навошта? Давай. Оп, оп. Трэба ўсё на месца паставіць і настроіцца на працоўны лад. Кручу, усё на месца вярнуць хачу. Настроіліся на навуковы лад. І адпраўляемся на заняткі. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна, як заўсёды, адбудзецца заўтра зранку. У нашым добраранку! А зараз мы дарым вам яшчэ адзін мультфільм. Для цудоўнага настрою на ўвесь дзень. Да сустрэчы, сябры!